Усім салют! А я вырашыў у падарожжа адправіцца. Вы са мной? Ой, прывітанне! Лесик, а гэта што? Карта скарбаў? Ды не, звычайная карта. Я ў падарожжа збіраюся. Я? Не ты, а я. Я разумею, што не ты, а я, дакладней, ты, а не ты. Лесик, ты мяне зусім заблытаў. Я пытаюся, чаму у падарожжа адпраўляешся ты адзін? Як ты мог сваю лепшую сяброўку не паклікаць? Я збіраўся, але ты пакуль збярэшся. Што? Ды я чэмпіён па зборах у паходы. Я тут і гледачоў добраранка паклікаў. Як лічыш, іх бацькі адпусцяць? З табой не адпусцяць, а вось са мной з радасцю яшчэ і самі пойдуць. Што, бацькі? А што? У маёй кампаніі будзе цікава і весела. І можна даведацца, які ў цябе будзе маршрут? Які-небудзь. Як які-небудзь? Ты паклічаш каманду і адправішся, куды вочы глядзяць? А чаму не? Калі ісці толькі прама, праз некаторы час вернешся на тое ж месца, адкуль пачынаў падарожжа. Ты што, не ведаеш? Не. Ой, дакладней ведаю. Чаго тады пытаешся? У мяне прапанова. Ну? Пакуль нашы гледачы будуць вырашаць, ці пойдуць яны з намі ў падарожжа, мы мультфільм паглядзім. Лесик, малайчына, іншы раз ты можаш сказаць што-небудзь разумнае. Усім салют! Ой, прывітанне, Ванечка! А ты з намі ў падарожжа пойдзеш? У вялікае? У самае, што ні на ёсць. Кася хоча весці ўсіх вакол свету. Не, вакол свету не магу. Як не магу? Ваня, ты наш сябар ці хто? Вядомая сябар, але ў мяне спраў многа і вельмі адказных. Што за справы? Ці не могуць яны пачакаць? Не могуць. Па-першае, я не магу прапусціць рэпетыцыю школьнага тэатра. Я ж рэжысёр. Так, гэта справа важная. А пасля рэпетыцыі пойдзеш? Мы пачакаем. А пасля рэпетыцыі я паабяцаў сябрам у футбол пагуляць. Я ж у варотах стаю. І гэта справа важная. А пасля гульні пойдзеш з намі? А пасля я паабяцаў малодшую сястру навучыць на гітары іграць. І гэта справа адказная. Алло? Прывітанне. Як справы? Як канікулы? Так, добра. Абавязкова перадам. Бывай. А хто гэта? Мой сябар Марат тэлефанаваў. Прасіў перадаць, што ён з вамі ў падарожжа пайсці не зможа. Ну вось. А чаму? Ён да бабулі ў вёску паехаў. Будзе там ёй дапамагаць. Алло? Добра, перадам. Да сустрэчы. А хто гэта? Гэта моя сяброўка Маша. А Маша з намі пойдзе? На жаль, не. Яе мама ў далёкае падарожжа не адпускае. Ну вось. І што за падарожжа ў нас будзе? Гэты не можа, гэтую не адпускаюць. Ваня і той сабе важных спраў напланаваў. Тады падарожжа адмяняецца. Не адмяняецца, а пераносіцца на нявызначаны час. Гэта тое ж самае, што адмяняецца. Кася, нічога адмяняць і пераносіць мы не будзем. Трэба што-небудзь прыдумаць. І што тут прыдумаеш, калі каманда не збіраецца? Прапаную мультфільм паглядзець і разам з тым падумаць, што можна зрабіць. У каго ёсць ідэі? У мяне няма. Ваня, а што ў цябе?
А я ведаю, што зрабіць, каб мы ў падарожжа адправіліся і далёка ад дому не адыходзілі. Ванечка, рассказывай хутчэй, што ты придумал. Мы збярэм самую вялікую каманду і адправімся ў віртуальнае кругасветнае падарожжа. А як гэта? Прасцей простага. Мы возьмем с собой компьютер? Гэты камп'ютар возьме нас з сабой. З яго дапамогай мы можам апынуцца ў любым кутку свету. І пры гэтым нават не ўставаць са сваіх канапаў. Ой, здорово придумано! Тады не будзем губляць часу. Адпраўляемся. Давайте наведаем самые прыгожие месцы зямлі. Калі ніхто не супраць, паглядзім на незвычайны вадаспад. Запрашаю усіх на Ніягарскі вадаспад. Які ён шумны! Гэты вадаспад знаходзіцца на мяжы Злучаных Штатаў Амерыкі і Канады. Рака Ніягара падае з вышыні 50 метраў. Ого! Здаецца, што яму ні канца, ні краю няма. Так і ёсць. Гэта цэлы каскад вадаспадаў. Шырыня гэтага цуда прыроды каля кіламетра. Мне здаецца, гэты вадаспад быццам мае нейкую магію. Вачэй адарваць немагчыма. Змяняецца пара года, змяняецца і Ніягарскі вадаспад. Як гэта? Глядзі, летам усё вакол вадаспада квітнее і зелянее. Восенню вода прымае багровае адценне. А ўзімку хіба вадаспад снегам заносіць? Бывае так, што замярзаюць толькі берагі. А бываюць такія халодныя зімы, што ўвесь вадаспад ператвараецца ў лядовую глыбу. О, ён становіцца нібы палац снежнай каралевы. Цуд! Каб лепей разглядзець Ніягарскі вадаспад, турысты могуць скарыстацца мастамі або невялікімі караблямі. А ўвечары тут пачынаецца сапраўднае шоу. Пражэктары падсвечваюць вадаспад рознымі колерамі. І фатаграфіі атрымліваецца, быццам іх зрабілі на іншай планеце. Але не, гэта цуды зямлі, Ніягарскі вадаспад. А пасля Паўночнай Амерыкі я прапаную адправіцца ў Афрыку. Які цуд будзем глядзець? Афрыканская саванна. Пра саванну я чытаў. Можна я буду вашым экскурсаводам па Афрыцы? Цудоўная ідэя! Саванна – гэта раўнінныя ўчасткі зямлі, на якіх растуць злакі і месцамі калючыя кустарнікі. У сезон дажджоў тут усё зелянее, а пасля высыхае пад афрыканскім сонцам. Лесік, ты растлумач, што такога незвычайнага ў афрыканскай саванне? Тут, Кася, жыве вялікае мноства буйных жывёл. І што? Столькі відаў у адным месцы не знойдзеш больш ні ў адным кутку зямлі. У саванне знаходзіцца рэзідэнцыя цара звяроў і льва. І я бачу тут самых доўгашыіх жырафаў. Нават можна паспрабаваць палічыць, колькі ў іх плямачак. 1, 2, 3... Мясцовыя жывёлы, Кася, вялікія моднікі. Адны любяць плямкі, другія палоскі. І хто ў саванне галоўны паласацік? Безумоўна, зебра. Лесік, а ты не сказаў пра самага вялікага жыхара саванны. Пра слана? І праўда, убачыць афрыканскага слана можна менавіта ў саванне. Вось ён. Глядзіце, глядзіце. А яшчэ тут можна сустрэць і вытанчаных антылоп, і хуткіх газэляў, і мноства птушак. Добра, што зараз яны знаходзяцца пад аховай, і ўсе яны жывуць у запаведніках. Якое цудоўнае ў нас падарожжа атрымліваецца! Нават цара звяроў і льва пабачылі! А зараз я прапаную зрабіць невялікі перапынак. Зробім мультыплікацыйны прывал. Працягваем наше віртуальнае падарожжа. І я прапаную наведаць беларускага цара звяроў. Хто такі? Цар Зубар. Давайте зазірнем у Белавежскую пушчу. І праўда, тут і афрыканскае сонца ў галаву не пячэ, і дадому зусім блізка. Зараз канікулы, таму ёсць час наведаць і Белавежскую пушчу, і Бярэзінскі запаведнік. Сябры, папрасіце бацькоў разам адправіцца ў такое падарожжа. Столькі фотаздымкаў зробіце і нам дашлеце. А я паспрабавала расшыфраваць мову птушак.
Одним словом, лето – час падарожжаў и новых открытий. Мы жадаем вам, девчонки и хлопчики, доброго, насыщенного дня. И не забывайте, что завтра зранку мы снова встретимся У нашим добраранку!